Уявіце сабе, в якую літаратуру прыходзіць паваеннае пакаленне творцаў. Толькі скончылася вайна. Знішчана фактычна ўсё, і матэрыяльнае, і культурнае, краіна зноў разбітая, як усяго толькі 20 год таму пасля Першай сусветнай вайны. Але больш за тое знішчана фактычна ўсё папярэдняе пакаленне літаратараў. Безбацькавічы ваенныя, Краткевіч, Барадулін, Стральцоў, вось гэтае так званае філалагічнае пакаленне, якое прыходзіць ужо маючы універсітэцкую альбо інстытуцкую адукацыю, якое прыходзіць ужо, здавалася б, у мірныя часы, яны прыходзяць в літаратуру, у якой утварылася чорная яміна. Яны не ведаюць, што было перад імі. Нейкія звесткі пра папярэднікаў даходзяць да іх у абрывачных гутарках, у вельмі асцярожных успамінах. Кніжак, у якіх можна было пачытаць, што зроблена да іх, няма. Часопісы тыя, дзе захаваліся яшчэ сляды пакалення, што ішло перад імі, знайсці немагчыма. Працытаваць, абаперціся, взяць з сабой традыцыю, наогул зразумець, што адбывалася ў часы перад вайной, перад імі, вельмі цяжка. Яны вымушаны ўсё перастварыць наноў. Яны прыходзяць у такі культурны асяродак, у якім руская літаратура выглядае літаратурай бесперарыўнай, у якой сапраўды ёсць традыцыя, ёсць пошукі, ёсць эксперымент. Яны могуць ад чагосьці адштурхнуцца, штосьці взяць, то бок вось набытак рускай літаратуры, які існуе па-руску, ён прыдатны дзеля таго, каб рухацца далей у творчым пошуку. А набытак літаратуры беларускай, увесь эксперымент міжваенны і жанравы, і стылістычны, і у нейкіх такіх там дэталях паэтычнага варштату, яго няма. Немагчыма ні на што абаперціся, ні што пакласці сабе ў падмурак. І гэтае пакаленне, якое вырасла, пасталела і выйшла на літаратурны прастор у 60-е гады, яно ўсё вымушана зноў адкрываць тое, што было ўжо адкрыта іх папярэднікамі. І таму тыя, хто вырастаюць зноў на беларускай ніве, гэтыя паэты, гэтыя празаікі, яны фактычна пачынаюць ўсё з таго прыкладна месца, з якога пачыналі калісьці 25 год таму іншыя маладыя людзі, знішчаныя ў 30-е і размеценыя вайной. І цікава, што яны зноў жа ідуць па тых жа самых сцежках, і яны зноў жа пераадкрываюць тыя ж самыя гутаркі, тыя ж самыя інтанацыі, з якімі яны размаўляюць пра сваю бацькаўшчыну, з якімі яны размаўляюць пра сваю краіну. Адно што у іх ужо няма вось гэта пафаса першастваральнікаў, якім жывілася міжваенная літаратура. Як бы тое ні было, у іх ёсць краіна, яна называецца Беларусь. Па вялікім рахунку можна лічыць, што ў ёй больш ці менш, але можна развівацца, безумоўна, ў такім нейкім тунэлі, які адведзены для творцаў нацыянальных, але, ўсё ж такі з пэўнай асцярожнасцю, але можна гэтыя сцежкі церабіць, можна шляхі пракладаць. І яны пачынаюць пракладаць. Наноў адкрываецца падлеткавая літаратура, хаця ў міжваенныя часы яна ўжо пачынала развівацца, але трэба пачынаць наноў. Пачынае развівацца прыгодніцкая літаратура, ёсць нейкія магчымасці рухацца далей у прозе, ў вершах. І, безумоўна, гэты рух пачынае адбывацца, бо як птушка Фенікс беларускай літаратуры, яна з ямінаў кожны раз, няхай такім складаным шляхам, але паўстае.
І вось у гэтай адвечнай гутарцы пра Беларусь вымалёўваюцца вельмі ярка два такія кірункі, адзін з якіх узначальвае Владзімір Караткевіч, а другі, хаця слова «узначальвае» тут, напэўна, не надта падыходзіць, але Міхась Стральцоў, увасабляе сабой Міхась Стральцоў. Самы знакаміты верш Караткевіча з вось гэтага адвечнага тэксту пра Беларусь — гэта, безумоўна, «Дзе мой край?». Дзе мой край? Там, дзе вечную песню пяе Белавежа. Там, дзе Нёман на захадзе помніць варожую кроў, дзе на ўзвышшах наваградскіх дрэмлюць суровыя вежы і вішнёвыя хаты глядзяцца ў шырокі Дняпро. Ты ляжыш там, дзе сіняя Прыпяць ласкава віецца, дзе Сафія плыве над дзвіною нібы карабель, там, дзе сэрца маё з першым крокам, як молат заб'ецца, калі б нават сляпым і глухім я прыйшоў да цябе. Што сляпым? Нават мёртвым успомню высокія зоры, над ракою чырвонай і цьмянай палёт кажаноў, белы ветрась на сініх, на гордых, як мора, азёрах, і бары акіяны, і неба, разлівы ільноў. Дзе мой край? Там, дзе людзі ніколі не будуць рабамі, што за поліўку носяць ярмо ў безнадзейнай турме, дзе асілкі хлапцы маладымі ўзрастаюць дубамі, а мужчыны, як скалы, ударыш і зломіцца меч. Дзе мой край? Там, дзе мудрыя продкі ў хвоях паснулі, дзе жанчыны, як радасны сон у стагах на зары, а дзяўчаты, як дождж залаты, а сівыя матулі, як жніўё з павуціннем і добрае сонца ў гары. Там звіняць неўміручыя песні на поўныя грудзі, там спрадвеку гучыць мая мова, булатны клінок, тая гордая мова, якую і тады не забудзем, калі сонца з зямлёю ў апошні заглыбяцца змрок. Ты — наш край, ты — чырвоная груша над дзедаўскім домам, лістападаўскіх знічках густых фасфарычная радзь. Ты — наш сцяг, што нікому на свеце, нікому не дамо абсмяяць, апаганіць, забыць ці мячом зваяваць. Мы клянёмся табе, баразной сваёй першай на полі і апошняй радлёй, на якую упадзём у журбе. Мы клянёмся табе, што ніколі, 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 так, ніколі не кінем цябе. Беларусь Караткевіча, яна вельмі рамантычная. Гэта, безумоўна, прыдуманая краіна, у якую абсалютна шчыра верыць аўтар, і якую ён нам усім перадае сваёй паэтычнай моцай, і мы таксама пачынаем верыць, што сапраўды яна менавіта такая. Паглядзіце, як яна магутна адрозніваецца ад той краіны, якую малявалі Кульбак у паэме «Райсан», ці Колас у паэме «Новая земля», тым больш у Сымоне Музыку. Гэта зусім не тая краіна, в якой пакутваў, нудзіўся і тужыў Янка Купала. Гэта ўжо краіна магутных ваяроў і волатаў. Напэўна, яна мае сваёй крыніцай Богдановічавы уяўленні, такія ж самыя рамантычныя, такія ж самыя, ну вось на мяжы, да, нейкага такога шчырага пафасу. Гэта тая краіна, якую хочацца мець і ў якой хочацца быць. Гэта краіна такой дзейснай мары. І Караткевіч, што б ён не пісаў і што б ён не рабіў, пра што б ён не казаў, ён жывіцца менавіта вось гэтым пачуццём любові да гэтай краіны, у якой да прыгажосці, да ладу, да такой сакральнай чысціні яшчэ дадаецца вось гэтая магутная ваярская Караткевічам прыўнесеная нота.
І тая Беларусь, якую ён малюе і ў каласах пад сярпом тваім, і ў чазенні нават, а гэта вельмі беларускі тэкст, не гледзячы на тое, што ён як бы пра далёкі ўсход. І калі ён піша пра Юры Сябрачыка, пра Гервасія Валіваху, ён увесь час піша менавіта пра гэтую краіну моцных мужчын і рашучых жанчын, пра краіну, якая горда займае свой пачэсны пасад між народамі, пра якую марыліся і якая ўвасобілася спачатку ў караткевічавых кніжках, а потым, магчыма, і ў рэальным жыцці. І, канешне, калі мы кажам пра творчасць Караткевіча, пра ягоны ўплыў на чытача, пра ягоны ўплыў на наступную літаратуру, то, пэўна, самае моцнае, што ён зрабіў, гэта менавіта ён даў такі прыдуманы, уяўны, безумоўна, вобраз романтычны, прыгожай краіны, да якой мы ўсе імкнемся. Побач з Караткевічам, таксама і ў прозе ў вершах, працуе Міхась Стральцоў. Стральцоў творца вельмі тонкі. І творца, які вельмі моцна звязаны з самой тканінай жыцця. Для ягонай стылістыкі, для ягонага падыходу да адлюстравання жыцця такая нота Караткевічава перабольшаная, такая занадта гучная, занадта такая напоўненая рознымі фарбамі і колерамі экзатычнымі, яна для яго немагчымая. Ён чалавек, які знаходзіцца вельмі, вельмі моцна каля зямлі. І вось ягоны верш, Караткевіча верш, які прагучаў, ён называецца «Дзе мой край?», а ў Стральцова ёсць верш, які называецца «Бацькаўшчына». Фактычна тая ж тэма, і вось які ён выглядае. «З двара прыйду і сяду ля агню, палаюць дровы, сечана капуста, на градах благаславенне дню, змрок у палях, там сіберна і пуста. Узыдзе месяц позна, на парог я ноччу выйду, у нямым здранцвенні, паветра далеч серебрыцца лог за сажалкай, на ім снуюцца цені. О, роднае маё, як доўга да цябе ішоў я, кволы падарожнік, о, весялосць у восеньскай журбе, агонь, саган, вуголле і трыножнік». Бацькаўшчына, да якой ідзе Стральцоў, яна не гучная, невялікая, яна засяроджаная вось у такім невялікім свеце, нават тут невядома, ці гэта бацькоўская хата, ці гэта проста нейкая хата, насколькі яна там свая, яна родная, але мы не ведаем, гэта можа быць проста нейкае месца уяўнае. Але яно вельмі-вельмі маленькае і вельмі такое вот абмежаванае, яго можна агледзець адным вокам. Караткевічавы край вокам чалавека не аглядаецца. Ён бясконцы, ён выглядае як такая магутная радзіма, якая не мае межаў, якая як у кожнай ралі, так і ў небе, так і в вадзе, і ў паветры. А бацькаўшчына, пра якую піша Стральцоў, гэта менавіта тое, што цябе абкружае, тое, што ёсць у цябе ўнутры. І вось гэтае ціхае вельмі, не пафаснае, не прыдуманае, не каляровае ўяўленне пра радзіму, гэта другая сцежка, якой кручыць ужо паваенная беларуская літаратура. Яшчэ адзін стральцоўскі верш абавязкова хацелася б прачытаць. Ён называецца «Купала», а калі мы ўжо так называем верш, гэта, безумоўна, адрасацыя непасрэдна да вось гэтай гісторыі беларускай, разумення, разважання пра тое, чым ёсць Беларусь, чым ёсць наогул там роздум пра яго. Ён вельмі цікава пабудаваны, гэта белы верш, без рыфмы. Называецца «Купала», а пачынаецца так. У Анны, у Андрэяўны Ахматавай ёсць невялікі вершык. Ён пра тое, як муза ёй з'явілася аднойчы у пастушковых строях і з жалейкай.
Скажы, ці ты калісьці дыктавала старонкі пекла Данте? Адкажы. Так запытала музу паэтэса. І сціпла адказала муза. Я. А сына Дамяніка Янука, якога сёння мы завём купалам, натоўп аднойчы пераняў дарогай, галодны, босы, у падраных світках. Сын Дамянікаў запытацца мусіў, хто вымаўляў, адкуль і хочаце, чаго вы? І быў адказ, як выдых, беларусы. Ён благословіў іх, а натоўп яму аддаў у рукі верную жалейку. Такі крыху здзеклівы расповед пра Анну Андреевну Ахматову, якая сустрэла музу. Тут пераказваецца ахматаўскі верш, сапраўды, існы, ён перакладзены на беларускую мову, фактычна гэты пераклад уключаны у цела верша стральцоўскага. І вось, значыцца, размаўляе паэтка з музай, муза тэатральна апранутая у пастушаскія лахманы і з жалейкай, значыцца, стаіць, і вось яны размаўляюць пра Данте. А наш Купала, якога пераняў натоўп у падраных світках, да, і вручыў яму жалейку, і сказаў, на, і вось гэта будзе тое, што ты для нас зробіш. Гэта, канешне, зусім іншая гісторыя, якая распавядаецца стральцовым вось такім светлым сумам і разуменнем і такім адчайным разуменнем, што так яно і будзе далей, што гэта і ёсць лёс чалавека, які прамаўляе пра Беларусь. І ў стральцоўскай прозе, і ў стральцоўскіх вершах менавіта вось гэтая інтанацыя болю, шкадавання, разумення, гатовасці на ахвяру, гатовасці прыняць ад абадранага натоўпа гэтую жалейку, ніякай надзеі на тое, што ты будзеш дыктаваць Данту старонкі пекла, да? А якраз такі разуменне таго, што ўсё тваё жыццё, жыццё паэта на Беларусі будзе павязанае вось з гэтым галодным босым у падраных світках натоўпам, які хіба што і можа выдыхнуць сябе гэта сваю назву беларусы. Менавіта гэтая інтанацыя, мне падаецца, у Стральцова і перамагае, і калі ён гаворыць і пра краіну, і калі ён гаворыць увогуле пра жыццё. У ягоным легендарным творы празаічным «Смаленне вепрука», твор адзін з самых цікавых у беларускай літаратуры, канешне, вельмі цікава пабудаваных. Гэта твор пра твор, які ніколі не будзе напісаны. Менавіта з гэта ён пачынаецца, з таго, што я заўсёды хацеў напісаць, але ўжо не напішу, твор пра тое, што, і пачынаецца вось гэтае апавяданне «Смаленне вепрука», пра тое, як жывуць у горадзе, як яны мараць паехаць у вёску, калі будуць смаліць вепрука, як гэтага вепрука забіваюць, як яго плануюць абсмаліць, і гэта ўсё даходзіць да разважанняў пра маці. І в цэнтры гэта апавядання знаходзіцца якраз такі не смаленне вепрука, якога так урэшце рэшт і не пасмаляць у межах апавядання, а пра маці, якая адна працягвае цягнуць сваю лямку, і да якой ты не можаш з ёй застацца, таму што ў цябе там сваё жыццё гарадское, але якая ёсць тваім несупынным болем, шкадаваннем, турботай і адзіным святым для цябе успамінам, разважаннем і думкай. Прыкладна такім чынам стварае Стральцоў свой тэкст пра Беларусь. Калі ў Караткевіча Беларусь насычаная і гістарычная Беларусь, і сучасная Беларусь, яна насычаная людзьмі, якія прымаюць рашэнні, якія пракладаюць свой цяжкі шлях, якія пераадольваюць нейкія выпрабаванні і
праходзяць іх там з большым ці з меншым поспехам, якія імкнуцца наперад, нават тады, калі ён не распавядае пра гісторыю, а калі ён распавядае пра сучаснасць, як прыкладам у рамане «Часенія», але гэта ўсё адно роздум пра Беларусь, ён і дае такія імёны сваім героям Міцкевічавых, з Міцкевічавых балад. Ён і перад імі ставіць такія пытанні, якія стаяць увесь час перад грамадой, вось ужо ў Караткевічавы часы. Гэта людзі, якія змагаюцца. Змагаюцца, не заўсёды яны перамагаюць, але яны ідуць шляхам. А героі Стральцова – гэта людзі, якія знаходзяцца тут, знаходзяцца на сваёй зямлі, адчуваюць яе, пакутаюць разам з ёю і выконваюць яе генетычную праграму, прымаюць на сябе яе долю і яе лёс. І гэта ўсё таксама тэкст пра адную і тую ж краіну. І калі паглядзець на папярэднюю традыцыю, паглядзець, якой малявалася Беларусь у Коласа, якой яна малявалася у Купалы, якой яна падавалася маладым міжваенным творцам, мы з вами паглядзім, што, в прынцыпе, яно так і распадаецца на дзве гэтыя сцежкі, якія наноў адкрываюць у 60-тыя і пракладаюць для наступных творцаў Караткевіч і Стральцоў у сваіх празаічных і сваіх вершаваных творах.